Так. Добрый вечер, сябры. Прабачце, але я вельмі заняты. Паспрабую яшчэ разок. 1, 2, 3. Ой. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне. Ой, а дзе Топа? Я ж чула яго голас. Ой, салют, Янка. Топа, ты што, вырашыў у хованкі пагуляць? Не здагадалася. Ці вырашыў ціхенька ў адзіноце прысмакамі паласавацца? Ніякіх прысмакаў у мяне няма. Пакуль што. Але яны павінны з'явіцца? Павінны? Калі ты не будзеш мне перашкаджаць. Не буду. Я ціхенька пасяджу. Топа, а ты стаў чараўніком? Не стаў. Тады адкуль у цябе прысмакі з'явяцца? Так, Яна, ты абяцала мне не перашкаджаць. Усё, маўчу. Так, паспрабую яшчэ раз. 1, 2, 3. Топачка, калі ты ўсё ж стаў чараўніком, начаруй мне, калі ласка, новую сукенку. Ой-ой-ой! Ой, Топа, ты як? Вельмі моцна пабіўся. Ой. Так, Яночка. Топа. Адыдзіся, калі ласка, а тое я магу не ўтрымаць сябе ў лапах. Топачка, ты чаго раззлаваўся? Так, бачу, ты ад мяне не адчэпішся, так? Чаплюся. Расказвай, што ты робіш? Мне трэба ўстаць на галаву. Навошта? Ды сёння дзень такі. Дзень, калі трэба стаяць на галаве? Дзень да гары нагамі. Вось яно што. А навошта? Ну як навошта? Хачу, каб далей усё пайшло да гары нагамі. Што пайшло? Усё! Я сустрэну дзядулю, стоячы на галаве. Ён спытаецца, што я раблю, а я растлумачу, які сёння дзень. І што потым? Ну як што? У дзень да гары нагамі усё павінна быць наадварот. Гэта як? Павячэраць я павінен не кашай, як заўсёды, а прысмакамі. А ты што, яшчэ не вячэраў? Не. Я прачытаў, што сёння дзень такі незвычайны, і таму нават вячэру адклаў. А потым, калі я наемся прысмакаў, пайду не спаць, а гуляць на камп'ютары. Ну ты прыдумаў. Усё я выдатна прыдумаў. Эх, шкада толькі, што позна даведаўся пра такі цудоўны дзень. Топа, а можна і я на галаву ўстану? Хочаш таксама павячэраць прысмакамі? Не, хачу пазней спаць легчы. У мяне новая цікавая казка пра прынцэсу ёсць. Я б яе дачытала. Ну, калі ласка. Добра, давай так. На лік 3 адначасова становімся на галаву. Будзем адзін аднаго падтрымліваць. Можа, ўсё і атрымаецца. Ура! Пачынай адлік, Топа. Давай. Так, 1, 2, 3. Добрый вечер, Светочки мои. Что за крик? А вы где? Ой, мы тут, дядуля. Прывітанне, дзядуля. Привитание. А ну рассказывайте, что тут у вас отбылось? Ну, ты нічога. Мы спрабавалі на галаву ўстаць. На голову? Ну так. Голову, что это? Каб адзначыць дзень да гары нагамі. Вот оно что. Ну, встали б вы на голову. И далее что? Вы б адразу зразумелі,
казалі, дзядуля, што сёння ўсё павінна быць наадварот. Я павячэраў прысмакамі, а потым гуляў бы на камп'ютары. А я прочитала казку про принцессу. І спаць мы пайшлі позна-позна. О. Ці ўвогуле не пайшлі б. Бо ў дзень да гары нагамі ўсё павінна быць наадварот. То усё наадварот, кажется. Выдатна. Дзядулечка, а што з вами? Вы плачаце? Да, А што здарылася? у мяне цвікі скончыліся. Ну і што? Вы ж дарослы, а дарослыя за дробязяў не плачуць. Ніякі я не дарослы. А які? Маленький. Ой-ой-ой. Сёння ж усё наадварот. Вось я і стаў маленьким. Хочу цвікоў. І новыя малатокі. Дзядулечка, сорамна так сябе паводзіць. Ніколечки не соромно. Маленьким можна капризіць колькі заўгодна. Папа, трэба тэрмінова нешта рабіць. Як супакоіць дзядулю? Здаецца, я ведаю. Дзядулечка, Чого? я пажартаваў. Ніякі сёння не дзень да гары нагамі. О, так. Сёння самы звычайны дзень. А вы наш сур'ёзны і дарослы дзядуля. Так што супакойцеся. Не могу. Чаму? Таму што ты, моя кветачка, не павячэраў яшчэ. Дзядуля зноў стаў дарослым, калі ён клапоціцца пра цябе, Топа. Дарослыя клапоцяцца пра сваіх дзетак увесь час. У любы дзень. Звычайны ён ці да гары нагамі. Ну, зразумела. Дзякую вам за клопат, дзядуля. О, дарослым таксама хочацца час ад часу пакапрызіць. Але мы сабе гэта дазволіць не можам, бо павінны паказваць прыклад малым. Ой, значыць, прысмакамі павячэраць у мяне не атрымаецца. Не, але талерачка смачнай цёплай кашы чакае цябе на стале. Ой, дзякуй, я пайшоў. А мы што будзем рабіць, дзядуля? Тое, што робім кожны дзень. Паглядзім вячэрнюю казку. Ой, дзякуй, дзядулечка, каша была вельмі смачная. Вось і добра. А зараз... Ведаем. Як і ў любы звычайны дзень мы бяжым чысціць зубкі ды мыць тварыкі. А потым класціся ў ложачкі і глядзець самыя салодкія сны. Усё так, кветачкі мае. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны
Ты так само каля мамы тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.